Мужныя рыцары, чароўныя прынцэсы, непрыступныя замкі, крывавыя бітвы, зайздрасць, мужнасць, падман і гонар. Усё гэта вобраз сярэднявечча, як яго бачыць сярэднестатыстычны чалавек. Бубонная чума, тыф, халера і туалет на вуліцы. Вось як я бачу сярэднявечча. Вы коцікі проста цынікі і ныцікі, а ёсць узвышаныя людзі. А зараз я раскажу вам усю праўду пра сярэднявечча. Гэта мужныя рыцары, прыгожыя панны, лютыя бітвы і непрыступныя замкі, кроў, здрада, помста, погоня и переслед. Мужчина, кто разрешил заходить в поликлинику в плаще? Что это такое? А у меня вообще-то талончик до терапевта на 12-ю. И вообще, не ваше дело, женщина. А у вас с чым ассоциюется сярэднявечча? Ага. І калі б мы праводзілі конкурс на асобу, якая можа лічыцца сімвалам вось гэтага самага рамантычнага сярэднявечча, то ў гэтым конкурсе амаль дакладна перамог бы легендарны рыцар, які жыў у 14 стагоддзі, знакаміты Давыд Гарадзенскі. Нешта я не чуў пра такое. Гэта ты не чуў. А ў Гародні ёсць помнік Давыду Гарадзенскаму, і кожны экскурсавод пра яго цэлую гадзіну можа гісторыі распавядаць. Сёння пацягаем за вусы рамантычны вобраз нашага сярэднявечча і пагаворым пра легендарнага рыцара Давыда Гарадзенскага. З якога роду паходзіў наш сённяшні герой Давыд Гарадзенскі, невядома. Відавочна, што не з сялян і не з дробнага баярства, але дакладней мы, на жаль, не ведаем. Найбольш папулярная і па супадзенню самая яркая версія кажа пра тое, што Давыд быў сынам таго самага князя Даўмонта Цімафея, які збег з Літвы, забіўшы Міндоўга, і здабыў славу выбітнага ваяра і менеджера, стаўшы князем Пскова. Мы пра яго рабілі асобную перадачу. Вось жа сын Даўмонта, Давыд, хутчэй за ўсё, калі падрос у Пскове, быў адпраўлены назад у ВКЛ. Можа быць, з сантыменту бацькі, а можа, з прычыны большых перспектыў кар'ернага росту. ВКЛ у тыя часы развівалася, дай Бог. Вялікае княства літоўскае, слаўная краіна нашых адважных і мужных продкаў, слаўных рыцараў, волатаў і барацьбітоў, якія з усёю сілаю адбівалі навалы з усходу і з захаду, замагаючыся за родную зямлю, якія шчыра кахалі сваіх жанчын і пагарджалі ворагамі. Маршрутка! Ай, стой, мне на смалявічы! Куды паехала? Да ёшкін кот, чаму яны ніколі не спыняюцца? Эх, не ў тую эпоху я ўсё ж нарадзіўся. Давыд Гарадзенскі, але сам бацька з Пскова. Нешта тут незразумела. Ты не спяшайся, зараз усё раскажу. У гістарычнай хроніцы Мацея Страйкоўскага пішацца, што Давыд пасля прыезду ў Літву атрымаў у жонкі дачку самого Гедыміна, Біруту і пасаду кашталяна Гарадзенскага замка, важнейшага эканамічнага і ваеннага цэнтра ВКЛ на рацэ Нёман, таму і Гарадзенскі. На той час Гародня перажывала не лепшыя часы. Цягам 13 стагоддзя яна неаднойчы была спаленая падчас напружаных баявых дзеянняў паміж літоўскімі і галіцка-валынскімі князямі. А ў канцы 13 стагоддзя да гэтай напасці дадаліся яшчэ і набегі рыцараў-тэўтонаў. А што яшчэ за тэўтоны, батоны? Да не батоны, знакаміты тэўтонскі ордэн рыцараў-манахаў, які ставіў сваёй мэтай несці на язычніцкія землі хрысціянскую веру. Ну і зразумела, як яны яе неслі мячом і агнём. Спачатку яны такім чынам хрысцілі племя прусаў, гэта якраз канец 13 стагоддзя, і пайшлі засвойваць новыя тэрыторыі, робячы паходы на польскія і літоўскія землі. Адным з першых пад руку тэўтонаў патрапіў якраз горад Гародня. І Давыду адразу давялося паказваць, на што ён здатны, як кіраўнік гэтага горада.
Спачатку ён сутыкнуўся з вялікімі войскамі каменданта Бранденбурга, Комтура, Конрада, Ліхтенхагена. Вось дык імя, пачуеш і спалохаешься. Это такая психологичная информационная война? Ну так, але Давыд Гарадзенскі не спалохаўся і перамог гэтага Комтура. А пазней, праз некалькі месяцаў, абараняў горад, калі яго аблажыла войска крыжакоў Комтура караляўца Эберхарда Вірненбурга. Сапраўды страшнае імя. Зрэшты, і тут Давыд Гарадзенскі змог утрымаць замак. Слаўны муж Давыд Гарадзенскі не хібіў у шляхетнасці і адвазе, калі падступны вораг падбіраўся да ягонай зямлі, гэтым рогам склікаў ён дружыну са слаўных мужоў гарадзенскіх, каб бараніць уласную спадчыну. Хто, які поўзла ў 6 гадзін раніцы дзьмухае ў нейкую фігню? Што, зноўку наш сусед з 5-й кватэры? Пятрович, помачаў бы! Ужо 6 раніца трэба ўставаць! А раптам асада горада ці што, а ты ляжыш, як боўдзіла. Што праўда, усе гэтыя звесткі і пра жонку Беруту, і пра першыя подзвігі Давыда Гарадзенскага паходзяць з хронікі Страйкоўскага, якая пісалася праз 200 гадоў пасля азначаных падзеяў. Таму давер да гэтых фактаў досыць плыткі, пры ўсёй нашай павазе да пана Страйкоўскага. Вот ужо гэтая гісторыя. Адразу ніхто не запісвае, а потым праз 200 гадоў прыдумляюць з галавы. А нам пасля цэлых 15 хвілін слухай і разбірайся. Ну, не ўсё так блага. Некаторыя факты пра Давыда Гарадзенскага паходзяць з ягонай эпохі. Першы такі факт адносіцца да 1314 года і быў запісаны ў нямецкай хроніцы. І гэта факт Аганёк. Вось жа, у гэтым годзе тэўтонцы рашыліся на нечаканую і рызыкоўную выправу. Звычайна яны нападалі на памежныя ўмацаванні, такія як гародні. А тут раптам вырашылі пайсці набегам на багаты горад Наваградак, які знаходзіўся ў самым цэнтры ВКЛ, далёка-далёка ад мяжы. Кіраваў тым паходам ордэнскі маршал Генрых фон Плоцке. І гэта ўсё? Тьфу, такім імём не напужаеш. Ну, можа, таму ён і рашыўся на такую рызыкоўную выправу. Такая кампенсацыя была. Вось. Войска ён сабраў вялікае, ісці трэба было далёка, каля 200 кіламетраў па варожай тэрыторыі. Таму тэўтоны па дарозе на берагах Нёмана пакідалі базавыя лагеры з правіантам і коньмі. Ну, каб было што есці і на чым ехаць па дарозе назад. Даведаўшыся пра пагрозу, Давыд Гарадзенскі рушыў у бок Наваградка, але дзейнічаў хітра. Ён не пайшоў на дапамогу непасрэдна гораду. Ён нейкім чынам даведаўся пра тое, дзе знаходзяцца гэтыя базавыя лагеры крыжакоў. Прыйшоў туды і знішчыў іх. Крыжакі моцна парабавалі прадмесце Наваградка, сам горад, але замак, які тады быў яшчэ збольшага драўляны, яны ўзяць не змаглі. Таму яны рушылі ў дарогу назад, разлічваючы, што змогуць папоўніць свае сілы на складах з правіантам. Але правіанту ўжо не было. Не было і 1500 коней, але што самае страшнае, не было караблёў, на якіх па Нёмане прыйшла частка войска. Па выніку вялікае зняможанае войска мусіла прабірацца праз літоўскія пушчы восеньскай парой, калі ежы ў лясах было ўжо не так багата. І па выніку ўсяго гэтага назад на радзіму вярнуліся далёка не ўсе. Такім чынам, Давыд Гарадзенскі нанёс страшную паразу вялікаму нямецкаму войску, сам не страціўшы, падаецца, ні аднаго чалавека. Такая дзіўная перамога вельмі моцна ўразіла нямецкага храніста. І ён гэту падзею запісаў. Тоже мне герой сярэднявечча, напаў з засады. Не-не, усё, што мы ведаем пра Давыда, кажа пра тое, што гэта быў вельмі смелы і жорсткі ваяр, які не баяўся асабістай бойкі. Ужо ў 1318 годзе, напрыклад, ён сам павёў паход на Прусію усяго з 800 ваярамі, спустошыў там вялікія землі і вярнуўся назад. У 1322 годзе Давыд Гарадзенскі быў у Пскове. Пскавічане паклікалі яго ў дапамогу, каб адбіцца ад крыжакоў Лівонскага ордэна. Дарэчы, якраз гэтае запрашэнне ёсць адзіным аргументам таго, што Давыд быў сынам Даўмонта. Але цалкам можа быць, што яго запрасілі проста як вядомага ўжо на той момант военачальніка і крызіснага менеджера.
Давыд 2 разы адбіваў напады нямецкіх і дацкіх рыцараў ад Пскова, а ў прамежку сам хадзіў у паход у землі Лівоніі, дзе спусташаў вялізныя тэрыторыі. Ён жа абараняць прыехаў. Чаму ён спусташаў? Ну, так тады вяліся сярэднявечныя войны. Ну, глядзіце, рабаванне і спусташэнне тэрыторый падрывала эканамічны патэнцыял твайго ворага. Без ежы і грошай ты не можаш утрымліваць вялікае войска. Такім чынам дзейнічалі, напрыклад, крыжакі. Яны спусташалі варожыя тэрыторыі да таго часу, покуль тыя ўжо не маглі супраціўляцца, і тады ставілі там замак. Літоўскія князі ў адказ дзейнічалі так жа сама. Такая суровая логіка вайны. Ваявалі рыцары, а цярпелі ад гэтага простыя мірныя сяляне. І вось як прыклад, у 1324 годзе крыжакі самі напалі на маёнтак Давыда Гарадзенскага, які размяшчаўся дзесьці падгародняй, і знішчылі яго, забраўшы з сабой шмат палонных. Пазнейшая легенда кажа, што ў тым нападзе былі забітыя жонка Давыда Берута і іх дзеці. А воі ліцвіны рынуліся ў паход, каб помсціць ненавісным ворагам. Іх памкненні былі бясхібныя, іх злосць была справядлівай, іх імпэт быў няўстрыманы, а мячы вострымі. Ой, малады чалавек, я ўсё это зразумела. Мы ў школе это праходзілі. Вы скажыце, калбасу вы якую браць будзеце? Ой, у вас тут асартымент, я гляджу, багаты, але мне, калі ласка, сухую старалітоўскую. Яна ў паходзе лепш захоўваецца. Во, калі ласка, 300 грам. І вядро сваё забярыце. Гэта галава. Раззлаваны Давыд у адказ зладзіў жорсткі паход на мазавецкае княства, разрабаваўшы горад Пултуск і навакольныя вёскі і сядзібу плотскага біскупа. Ну дык і што яны хацелі? За такое і трэба помсціць. Ну, на самой справе гісторыя пра забітую Беруту цалкам сабе можа быць выдумкай пазнейшых гісторыкаў-рамантыкаў. Бо каб хадзіць у паходы на недалёкія тэрыторыі, Давыду, падаецца, асаблівай матывацыі не трэба было. Ну, яшчэ важны момант. Мазавецкае княства гэта не крыжакі. Чаго ён туды пайшоў, не да канца ясна. Кульмінацыя гісторыі Давыда Гарадзенскага адбылася ў 1326 годзе. І это ж дакладны факт. У гэтым годзе князь Гедымін заключыў саюзную дамову з Уладзіславам Лакеткам. Яны пажанілі сваіх дзяцей і вырашылі на радасцях зладзіць што-небудзь сумеснае. А што это можа быць? Відавочна вайсковы паход. Яны вырашылі схадзіць на крыжакоў. Прычым не ў блізкую прускую тэрыторыю, а ў глыб нямецкіх земляў, у далёкую зямлю Бранденбургію. Кіраваў войскамі ВКЛ у гэтым паходзе якраз Давыд Гарадзенскі. Вось жа, Давыд Гарадзенскі сабраў войска з 1200 палякаў і літвінаў і пайшоў на нямецкія гарады Бранденбург і Франкфурт на Одары. Ага, а калі пайшоў? У кастрычніку? Чаму кастрычніку? Ну, каб на Актоберфест трапіць. Каты, вам толькі пра піва і калбаскі. На самой справе паход быў вельмі страшны і крывавы, хаця паспяховы для палякаў і літвінаў. Яны спалілі каля 100 вёсак, некалькі манастыроў і ўзялі ў палон каля 6000 чалавек. Але па дарозе адбылася трагедыя, якая канчаткова сфармавала легендарны вобраз Давыда рыцара. Ён быў забіты здраднікам. На нейкай са стаянак на яго напаў мазавецкі рыцар Андрэй Гост і забіў яго кінжалам. Вось гэта канец, як у кніжцы. Ага, усё па госту. Ох, ну не ведаю, нейкі гэты Давыд сумнеўны герой. Але куды не пойдзе, ўсюды пажары. Ну, дарэчы, ёсць такі момант. У 20 стагоддзі напраўду быў сфармаваны пэўны ідэалістычны вобраз Давыда Гарадзенскага, як такога рыцара-ваяра, які бараніў родную гародню, змагаўся з ворагам, які быў годным рыцарам і меў трагічны лёс. Яго загінула жонка, і ён за яе помсціў. Нават смерць Давыда Гарадзенскага часцей за ўсё падаецца ў выглядзе позняй легенды, паводле якой Андрэя Госта, мазавецкага здрадніка, падкупілі крыжакі, і ён выключна за грошы цёмнай ноччу пракраўся ў шацёр да Давыда Гарадзенскага і закалоў яго са спіны кінжалам. Але інфармацыя, якую мы можам выцягнуць з нешматлікіх крыніц, дае крыху больш характэрны вобраз Давыда.
Ён, несумненна, быў мужным і дасведчаным ваяром, але ў 14 стагоддзі гэтыя якасці праяўляліся не зусім так, як мы гэта хацелі б разумець цяпер. Давыд шмат хадзіў у рабаўнічыя набегі і без шкадавання нішчыў шматлікія вёскі, храмы і манастыры. Гэтага патрабавала вайсковая тактыка, таму, хутчэй за ўсё, ён быў вельмі жорсткім чалавекам. Наколькі моцна наш герой быў звязаны з гародняй, мы таксама, на жаль, не ведаем. У хроніках ён называецца старастам горада, але пры гэтым ці часта ён бываў у сваім старостве, мы таксама не можам сказаць дакладна. Мянушка Гарадзенскі яму была прыдумана значна пазней. Зрэшты, і мазавецкі рыцар, той самы Андрэй Гост, які забіў Давыда Гарадзенскага, зрабіў гэта, як напісана ў хроніцы, на вачах у многіх. Ну а гэта значыцца дакладна не ў шатры. Ды і нагодаў для забойства ён, падаецца, меў дастаткова, апроч грошай. Ягоная зямля была цалкам знішчаная літоўскімі войскамі, панішчаныя шматлікія хрысціянскія храмы і святыні. Таму меў падставы. Сусед, зноўку ты, у 6 раніцы, ну што ты хочаш? Петрович, я завязваю сярэднявеччам. Там усё складана, туманна, няпроста. Вось прынёс табе збрую. Я чуў, ты займаешься плаваннем, дык можа табе спатрэбіцца. Чакай, а ты сам куды? А я сам пойду в футбольные фанаты, там прасцей. Вот вы гісторыкі. Што? Усё ў вас незразумела. Дзе ў вас героі, дзе зладзеі? Чаму гостаў ніякіх няма? Дык іх і ў жыцці няма. А на гістарычных асобах мы спрабуем навесіць наша ідэальнае ўяўленне. Таму так і атрымліваецца, што гэтыя вобразы часта ламаюцца. Што датычна Давыда Гарадзенскага, тут ёсць яшчэ адзін цікавы погляд. Гісторыкі звяртаюць увагу на адзін момант. У другой палове 13 стагоддзя гародня перыядычна палілася і нішчылася то аднымі князямі, то другімі, а пасля з'яўлення Давыда колькасць такіх нападаў моцна знізілася. Но ніхто не хацеў звязвацца з жорсткім князем. Па сутнасці, дзякуючы сваёй актыўнасці, Давыд змог перанесці асноўны тэатр вайны за межы сваёй вотчыны. І гэта, магчыма, паспрыяла развіццю горада. Таму ізноў, як усё мы любім у гульні тронаў. У тыя часы жорсткасць і справядлівасць, прагматыка і смерць заўсёды ішлі вельмі блізка побач. Так блізка, што нам, людзям 21 стагоддзя, цяжка знайсці там сваю сапраўдную праўду.